Господарства. Долучайтесь, калі ласка, до нашай вечаровай размовы. Задавайте пытанні, што вам цікава, пра што вам хочацца пагаварыць, што вам хочацца абмеркаваць. Мы можам абмяркоўваць розныя падзеі, але найперш мне і, думаю, вам цікавей за ўсё тое, што тычыцца здароўя. Не толькі ўласнага фізічнага здароўя, безумоўна, псіхічнага здароўя і, безумоўна, таксама сацыяльнага здароўя. Вось. І што яшчэ можна сказаць? Напрыклад, назіраю такую цікавую з'яву, якая таксама шмат кажа пра псіхалагічнае здароўе, пра розныя кітчавыя адкрыццё, ведаеце, там алімпіяды і гэтак далей. І ўсе дзеляцца на тое, што, маўляў, з аднаго боку гэта свабода, іншыя абураныя недарэчнасцю пэўнай такіх гісторый. Ну, пра што гэта ўсё трэба адзначыць. Вось такі кіч, які мы вельмі часта бачым, ці такое вось, як называецца, часам сучаснае мастацтва, ці гэтак далей, яно мае, безумоўна, ідэалагічную сваю аснову, базу. І ўпершыню, калі такое мастацтва з'явілася больш за 100 гадоў назад, 150 гадоў назад, яно было выразна звязана з левай ідэалогіяй. Усё тое, што мы называем сучасным мастацтвам, яно найперш развівалася як левае мастацтва, і яны самі, гэтыя мастакі, вы можете прачытаць іх маніфесты, архітэктары, скульптары, і галоўная была задача гэта разбурэнне і знішчэнне. Ну, нагадаю, чаму гэта важна казаць, то бок існуе пэўная рацыянальная палітыка. Ну, такая, наше рашэнне. Калі мы прымаем рашэнні, грунтуючыся на фактах, навуковых даследаваннях і гэтак далей. І мы можам гэта абмяркоўваць. Але існуюць палітычныя, эмацыянальныя, ідэалагічныя рухі, правыя, левыя, якія мы проста, каб лепш зразумець, трэба іх разумець як рэлігіі. Гэтыя рэлігіі, яны пабудаваны на нейкай веры. Дык вось, усе правыя рухі з пункту гледжання біялогіі гэта рухі, якія маюць людзі, якія маюць падвышаную актыўнасць міндаліны, яны баяцца ўсяго новага, яны хочуць, як было раней, у мінулае. Вось гэта ўсе правыя рухі. Усе людзі, якія падзяляюць такія левыя рухі, гэтак званыя, гэта хвароба, яна захворванне звязана з тым, што ў гэтых людзей вельмі зніжана задавальненне ад сённяшняга моманту, то бок ім не падабаецца ўсё, што зараз, і яны хочуць збегчы, а не жыць у сённяшнія моманты, але хочуць збегчы не ў мінулае, як людзі з правымі палітычнымі рухамі, ну, палітычнымі нават язык не паварож так назваць, а яны хочуць збегчы ў будучыню. То бок, паглядзіце, ёсць рацыянальныя, свядомыя людзі, якія хочуць жыць у сённяшнім моменце і жыць добра. І прымаць рацыянальныя абгрунтаваныя рашэнні, якія павышаць іх якасць жыцця. Спадзяюся, спадарства, гэта мы з вамі. Існуе левы, існуе правы, такая, ну, не захворванне, акцэнтуацыя асобы, напрыклад, як людзі схільныя да канспіралогіі, ці людзі схільныя біялагічна да залежнасцяў, як адыкцыя. Гэта людзі правага такога спектру. Яны хочуць знішчыць усё, што мы маем, каб адбудаваць нейкую выбітную, слаўнае мінулае. Ёсць левыя людзі, якія хочуць знішчыць усё, што мы з вамі знаем, каб адбудаваць свае фантазіі, якія называюцца там светлым будучым і гэтым далей. Вось. І што тычыцца мастацтва? Тое, што мы сёння бачым, як акрэслены шмат дзе наш свет, гэта уяўленне і гэта безумоўная перамога левай ідэалогіі. Пасля другой сусветнай вайны левая ідэалогія амаль паўсюль перамагла, урэшце рэшт яна цалкам перамагла у Злучаных Штатах Амерыкі і у Брытаніі. Левакі практычна гэта ўсё зрабілі. Дык вось, эстэтычна левае мастацтва гэта пабудавана на знішчэнні прыгажосці. Яе сэнс у тым, што нічога прыгожага няма увогуле, што ўся прыгажосць гэта адносна, і той, хто ўсталёўвае пэўныя стандарты прыгажосці, ён з'яўляецца прыгнятальнікам. А тыя, каму навязваюцца гэтыя стандарты прыгажосці, яны з'яўляюцца прыгнечанымі. Таму галоўная ідэя гэтага мастацтва паказаць, што ўсё пачварнае, ўсё ўродлівае, ўсё непрыгожае, яно такое ж прыгожае, як і прыгожае.
што ўсе ўпрыгожванні гэта проста, як яны казалі, буржуазныя злішыства, і ўсё гэта павінна быць знішчана, што мастацтва павінна, ці толькі, напрыклад, павінна якраз такі разбураць у першую чаргу, мастацтва павінна быць пляваць у твар грамадству, яго шакаваць і паказваць, што нідзе прыгажосці няма. Таталітарнае ж мастацтва, яно таксама такое правае мастацтва, яно таксама як савецкае мастацтва. Яно павінна служыць і абслугоўваць выключна інтарэсы таталітарнай групы і быць суцэльнай прапагандай. То бок, з пункту гледжання правага мастацтва, ніякага мастацтва, якое там проста пра любоў ці пра нешта іншае, не можа быць. Яно павінна быць пра любоў да партыі, як у Кітаі пра любоў да камунізму і гэтак далей. Проста любіць без класавых нейкіх інтарэсаў у такім мастацтве немагчыма. І, безумоўна, тое, што мы бачым, вось такое левае шакаванне, гэта, напрыклад, як от стылі мастацтва, ведаеце, дзе людзі вельмі такія глядзяць на каляровыя плямы, потым расказваюць, якія пачуцці яны бачаць. Ці калі людзям прадаюць проста танныя, напрыклад, скрыні і гэтак далей. Гэта, безумоўна, не з'яўляецца мастацтвам. І такі кіч, я маю на ўвазе кіч, у сэнсе, які проста шакуе людзей і выклікае эмоцыі, такія жывёльныя эмоцыі, ён таксама не з'яўляецца мастацтвам, безумоўна. Для нейкага кабарэ можа сысці, мастацтвам не. Ну і пытанне, хіба ротка гэта не прыгожа. Калі вы не будзеце ведаць, што такое гэта ротка, так, безумоўна, тады вы ніколі яго не знойдзеце, не зразумееце і не адрозніце ротка ад каляровых плямаў, які можа зрабіць нейкі іншы. То бок, сказаць па праўдзе, паглядзіце, вы верыце не ў карціну ротка, не ў пэўнае эстэтычнае аб'ектыўнае перажыванне, а вы верыце ў гісторыю, якая была прыдумана, нібыта пра гэтых мастакоў, нібыта гэта мае нейкі сэнс. Патлумачу яшчэ гэта так. Вось глядзіце, насамрэч гэта аб'ектыўны працэс. То бок мастацтва ротка існуе, але гэта проста гісторыя, у якую вы верыце. Ідэалогія, гэта вера, якую вы перанялі ад іншых людзей. Паглядзіце, як гэта працуе. Вось у нашым мозге ёсць такая функцыя дафамінавая, якая называецца саліентнасць. Саліентнасць гэта такая пазнака, калі нешта для нас пачынае станавіцца вельмі-вельмі важным, свяшчэнным, такім сакральным. Напрыклад, вы гэта можете на сваім інтарэсе. Вось уявіце, вось проста жменька зямлі. Вы трымаеце жменьку зямлі. Што для вас гэта значыць? Нічога. Нічога. Жменька зямлі не мае ніякага сэнсу. І цяпер нехта вам расказвае гісторыю, што гэта не проста жменька зямлі, а я прывёз гэтую жменьку з Беларусі, з вёскі, дзе калісьці 300 гадоў на гэтым месцы стаяў дом маіх продкаў. І дзе мае продкі белавежкіны жылі 300 гадоў на гэтым жа месцы. Вось адкуль гэтая жменька зямлі. Адчувайце, што змянілася? Для вас гэтая жменька зямлі стала сакральнай. Яна стала святой практычна. Але аб'ектыўна жменька не з'явілася. Што змянілася? З'явілася саліентнасць. З'явілася тая пазнака, якую тая шыльда, якую ваш мозг дафамінова прымацоўвае на гэтую жменьку зямлі. Разумееце? То бок сама па сабе гэта прадмет не з'явіўся, але вы яго бачыце зусім інакш. Таму, калі бяруць, напрыклад, у чым асаблівасць левага мастацтва, калі бярэцца нейкі чорны квадрат, і вам з прыдыханнем, пачынаючы з дзіцячага садочку, расказваюць, якое гэта мастацтва, які гэта прарыў, якое гэта значэнне, усе цмокаюць. Памятаеце, як у казцы «Голы кароль». І вам насамрэч, на працягу гадоў вас вучаць, што гэта крута. То бок ваши жаданні і эстэтычныя гэтай перавагі, яны канструююцца у гэтым выпадку. Ну, зараз вы скажете, а якая розніца? Ці павінна мастацтва быць бязмежным? Ці павінна мастацтва быць бязмежным? Не зусім разумею, што гэта значыць. Але ж глядзіце, з пункту гледжання медыцыны існуе некалькі важных поінтаў, пра якія мне хочацца вам сказаць. Па-першае, мастацтва вельмі карысна для здароўя. Яно насамрэч уплывае, гэты ўплыў аб'ектыўны, і мы можам яго нават памерыць. Па-другое, тое, што людзі могуць казаць,
і тое, як яны рэагуюць, гэта дзве зусім розныя розніцы. Самае простае даследаванне, як, напрыклад, архітэктура. Вось часам, таксама у беларусаў, якія выраслі ў гэтых панельных дамах, ось я бачу у Варшаве, яны пераязджаюць: о, гэта ўся ляпніна, гэта так пошла, вось нам трэба гэта абшарпаныя савецкія панелькі, бо гэта строгі мінімалізм. Окей, ну што сказаць. Ладно, сэнс у тым, што мы можам проста глядзець, напрыклад, ай-трекінг, так, чалавеку, як вы разглядаеце розныя рэчы. І мы можам, напрыклад, томограф, пакласці вас у томограф і паказваць вам розныя малюнкі, карціны, і глядзець, якая будзе у вас актыўнасць дафамінавых рэцэптараў мозгу. То бок, мы можам аб'ектыўна памерыць вашу рэакцыю на прыгажосць. Окей? Мы ж кажам пра медыцынскія гісторыі. Вось, і гэтак далей. І то бок, гэтая і мы бачым рэакцыю. Мы бачым, што людзі не хочуць аб'ектыўна разглядаць сучасныя мадэрновыя дамы. Яны візуальна непрыемныя мозгу. Што існуе нейраэстэтыка. Мы можам навуковым метадам убачыць, калі сапраўды, дзе людзям прыемна знаходзіцца, што ў іх выклікае станоўчыя эмоцыі, што ім прыемна разглядаць. Мы бачым, што патэрн вока, якое разглядае карціны, якія вісяць, яно рознае. Некія людзям прыемна разглядаць, некаторыя ім непрыемна разглядаць. Вось. То бок мастацтва, яно насамрэч аб'ектыўна. А вы ведаеце, што, безумоўна, што асноўная такіх з патэрнаў левай ідэалогіі, вельмі такі разбуральнай, гэта што аб'ектыўнасці ў міры ў свеце не існуе, праўды ў свеце не існуе. Ніхто не можа быць праў. Калі нехта кажа, сцвярджае нейкую ісціну, ён прыгнятальнік, таму што ён збіраецца сваёй ісціннай праўдай прыгнятаць нейкі клас. Вось левая ідэалогія. Левая ідэалогія, на безумоўна, хаваецца. Калі раней, паўчас марксістаў, гэта былі рабочыя супраць эксплуататараў, потым, ведаеце, бо гэта мігранты супраць карэнных жыхароў, гэта мужчыны супраць жанчын, гэта ЛГБТ супраць гетэрасексуалаў, гэта дзеці супраць бацькоў і гэтак далей. То бок сама ідэалогія, левая ідэалогія, яна накіравана на распальванне варожасці. Не ў спробах знайсці нейкі кампраміс, а заўсёды распальваць варожасць. І як гэта працуе, напрыклад, такія спадары, як Пітерсан ці Тейт, яны збіраюць армію інцелаў, напрыклад, і распальваюць варожасць мужчын да жанчын. Яны ўнушаюць, што жанчыны захапілі ўвесь гэты свет, што яны кантралююць, што вы, мужчыны, павінны біць і ненавідзець жанчын. І гэта вельмі папулярна. Гэта вельмі папулярна у няўдачнікаў у заходніх краінах, гэта вельмі папулярна у расейцаў і гэтак далей. І гэта як акурат ёсць вось гэта ідэалогія нянавісці, якая накіравана на распальванне варожасці між тымі, хто сімбіятычна існуе у цэльным гарманічным грамадстве. Так, што там бачу? Мастацтва, маю на ўвазе, што мастацтва заціснута ў рамкі, гэта не зусім ужо мастацтва. Ну, ніхто не заціскае ў рамкі, існуе дэкор, існуе, не знаю, крафт, падзелкі розныя, дзеткі нешта малююць, мы ж не называем гэта мастацтвам. То бок, безумоўна, як арт, як тэрапія, як экспрэсія, яно можа, ніхто не абмяжоўвае тут людзей. Але сапраўднае мастацтва, яно, безумоўна, павінна узвышаць чалавека. Гэта яго галоўны крытэрый. Яно павінна узвышаць чалавека і апеляваць да лепшага да яго, а не апускаць чалавека ўніз, апелюючы да яго жывёльных інстынктаў. Гэта як, напрыклад, глядзіце, гэта тое ж самае, як параўнаць, напрыклад, галізну, калі голыя антычныя богі і порна. Вось. Фармальна яно там больш-менш можа ў некаторых моментах нават выглядаць падобна. Але сэнс, які укладаецца, ён зусім іншы. Сэнс галізны антычных багоў і галізны, напрыклад, у антычным свеце, гэта велічэзная ідэя, якая тычыцца прыгажосці знешняй і ўнутранай. Таму што ў антычным свеце гэта лічылася стандартам развіцця чалавека і мужчын і жанчын. Гэта баланс унутранай і знешняй прыгажосці. І акурат у тым, каб дасягнуць гэтага,
дысцыпліны розуму гэта было і накіравана антычнае выхаванне. Таму што лічылася, што, напрыклад, мышцы цела чалавека гэта яго даспехі, гэта яго зброя, якую ён носіць. І развіццё цела чалавека гэта безумоўна яго постаць, так? Гэта безумоўна самы аўтэнтычны сімвал яго сацыяльнага статусу. Таму, напрыклад, вось гэта антычная ўся культура, гэта культура постаці, гэта культура рухаў. І гэтая тэма яна скрозь праходзіць праз усю еўрапейскую гісторыю, таму што як ты трымаеш сваё цела, як ты ўмееш рухацца, ты ці саноўнік, сан, так, ты маеш асанку, постаць, напрыклад, у гэтым сэнсе. І паглядзіце, чаму постаць і ўменне рухацца гэта першае, чаму вучаць мадэляў і арыстакратаў, і ваенных. Бачыце, што ў іх такога агульнага між імі. Таму што гэтая здольнасць менавіта валодаць сваім целам і ўзяць кантроль над сваім целам, значыць, што пэўна і за сваім жыццём і за нешта іншае можете вы адказваць. Калі вы не здольны кантраляваць сваё ўласнае цела, як на вас можна пакласці ў вырашэнні нейкіх іншых тут гісторый у жыцці, як вы можете нешта рабіць, калі вы не можете нічога зрабіць са сваім уласным целам. Вось такая ідэя, такой ідэяй была прасякнута, безумоўна, антычная культура. Вось. Гэта пра нейкія там рамкі. Таму мы казалі, што гэта, безумоўна, інструмент самапаляпшэння, самавыражэння, імкнення ўверх, а не ўніз. Мастацтва выклікае эмоцыі, но не абавязкова павінна быць прыгожым, тра-та-та-та-та. Глядзіце, калі мы кажам, што нешта можа выклікаць эмоцыі, порно выклікае эмоцыі. Калі мы глядзім, як кагосьці караюць там каты, гэта выклікае эмоцыі. Але запіс масавага пакарання ён не будзе мастацтвам. Таму апеляванне да эмоцый, на мой пагляд, не вельмі адэкватнае. Так. Давайте, можа, ўжо бліжэй да нашай тэмы здароўя паговорылі пра мастацтва. Я ўвогуле мастацтва вельмі люблю. І раю вось кнігу Скрутана, называецца «Б'юті». Крышачку цяжкаватая, але выдатная кніга, якая пасвечана тэме, што з'яўляецца мастацтвам, а што нет, і вельмі навукова, філасофскі абгрунтоўвае з прыкладамі твораў розных часоў, розных перыядаў, што з'яўляецца мастацтвам. Таму раю яе для чытання. Што ў нас яшчэ ёсць тэма па здароўю? Пытайце. Шановне гаспадарства. І калі мы кажам, безумоўна, пра алімпійскія гульні, як такая спартоўную падзею, дык варта адзначыць, што ўвогуле, бадай, напэўна, антычнае грамадства, яно было, для іх ідэал здароўя, ён быў вельмі важны, і таксама фізічнай актыўнасці. Гэта проста такая для іх была база, на якой, бадай, усё і трымалася. І зараз яшчэ што сказаць, што рух, ён нашмат больш важны для нашага здароўя, чым мы можам нават сабе ўявіць. Але найперш не столькі для нашага цела, колькі для нашай псіхікі. Разумела, каб схуднець менавіта і каб падтрымліваць гэта найперш 80% гэтага ўсяго, гэта тое, што мы ядзім, гэта харчаванне. Але менавіта рух, калі вы проста гуляеце крокам, колькасць крокаў, якія вы зрабілі, трэніроўкі, як вы скачаце, як вы аджымаеце, падцягваеце, падымаеце, танцуеце, ўсё гэта рух, ўсё гэта важна, але найважней гэта менавіта для вашай псіхікі, для мозгу, для вашага настрою, для стрэсаўстойлівасці. Чаму, вы спытаеце? Глядзіце. Уся наша рухальная сістэма, безумоўна, усе нейроны, дафамінавыя, ведаеце, дафамін, так? Цудоўна. Але мала хто азначае той факт, што 80% усіх дафамінавых нейронаў нашага мозгу звязаны, абслугоўваюць рухі. Уявіце. Таму менавіта рух гэта з'яўляецца найвялікшым і найбольш эфектыўным спосабам падняць сабе ўзровень дафаміну. Проста рухацца.
Гэта нават спорт выбітна лечыць любыя формы залежнасці. Калі вы пачынаеце рухацца, вы робіце пэўныя дзеянні, вы пачынаеце дзейнічаць. Любое дзеянне, яно падвышае менавіта упэўненасць у сабе. І эфектыўнасць спорту ці любой фізічнай актыўнасці найперш не у тым, каб, як гэта сказаць, не найперш у тым, каб вы там нешта спалілі калорыі. Не, каб вы паверылі ў сабе. Таму што фізічная актыўнасць, яна выдатна паляпшае self-efficacy, як мы гэта перавядзём, самаэфектыўнасць. Вы пачынаеце верыць, што вы можаце рухацца, значыць, вы верыце, што вы можаце нешта змяніцца. І нават невялікая фізічная актыўнасць вельмі добра павышае гэту упэўненасць у сабе і павышае ўзровень дафаміну. Вы ведаеце, нават крысы розныя, там, пацукі, яны вельмі хамякі, любяць бегаць на гэтых колах не таму, што ім сумна, а таму, што ім гэта ў кайф. І калі вы адчуеце вось гэта задавальненне ад руху, ну, вас уже будзе не стрымаць. Галоўнае правіла тут. Вы павінны гэта не перагнуць палку. Таму што калі вы ператрэніруецеся і пачынаеце адчуваць боль ці дыскамфорт ад спорту, ён перастае вам прыносіць задавальненне. Калі трэба спыніцца у той самы момант, калі кайф, задавальненне ад актыўнасці пачынае зніжацца. Глядзіце, не тады, калі вам дрэнна, а калі вы ідзеце, вам клас, ідзеце, і раптам ужо стала не ў клас. Вы спыніліся і перасталі там ісці, бегаць і трэнавацца. Гэта вельмі дафамінавы сродак, але ён можа зрабіць гэту звычку вам проста на гады. Глядзіце, як сабе матываваць больш рухацца? Вы пачынаеце, калі вам хочацца, вы рухаецеся, трэніруецеся, аджымаецеся і сочыце за сваім жаданнем рухацца. І ў той самы момант, калі кайф знікае, вы перастаеце ўсё рабіць да наступнага разу. І так кожны дзень. Клас? Паспрабуйце, як гэта працуе. Гэта працуе, каб навучыцца вярнуць сабе дзіцячую асалоду, непасрэднасць тут руху. І калі вы зноў яе разбудзіце, абудзіце ў сабе, гэтае дафамінавае задавальненне руху, вы проста пачнеце адносіцца да гэтага як да нейкай забавы і весялосці, а не да сумнага, надакучлівага абавязку. Вось. Ну і яшчэ, чаму рух вельмі важны з пункту гледжання псіхічнага здароўя. Ён павышае нейрапластычнасць. Рух, ну гэта 3 пойнты мы разберем. Дафамін, нейрапластычнасць і гамма-амінамасляная кіслата. Чаму карысна рухацца? Ды глядзіце, пра дафамін мы сказалі, так? 80% дафаміна гэта рух. Вы рухаецеся, дафаміну становіцца больш у любым выпадку. Другое, гэта нейрапластычнасць. Гэта здольнасць нейронаў адбудоўваць новыя сувязі між сабой. Рух гэта нейкія новыя вынікі, калі вы рухаецеся, вам трэба, значыцца, чамусьці вучыцца, і калі вы пачынаеце рухацца, ваш мозг аўтаматычна падвышае ўзровень там пэўных белкоў, якія павялічваюць нейрапластычнасць. Гэта значыцца, вы лягчэй вучыцеся, вы менш згараеце ў стрэсе, вам лягчэй адаптавацца. І трэцяе, вынік стрэсу гэта гамма-амінамасляная кіслата. Вы, напрыклад, гэта такі тормазны нейрамедыятар, калі у вас мазгі ці мышцы пераўзбудзіліся, стаміліся, мозг выдзяляе гам, каб іх расслабіць, супакоіць і гэтак далей. Дык вось, калі вы фізічна стамляецеся ў дзень, тады вашыя мышцы, якія таксама вельмі там вялікая такая праекцыя іх у мозгі, яны выдзяляюць столькі шмат гам гэтага тормазнага нейрамедыятару, што ён расслабляе вас ад вашых псіхалагічных праблемаў, і яны перастаюць вас ўжо больш турбаваць. Глядзіце, вы фізічнай стомай закрываеце і лечыце сваё псіхалагічнае ўзбуджэнне. Стаміцеся фізічна, каб адпачыць псіхалагічна. Ну, давайте тады ўжо такім вершам скажам. Гэта насамрэч вельмі добра працуе. Горш за ўсё, калі вы перажываеце і сядзіце на месцы, не рухаецеся. Гэта самае шкоднае эваспалучэнне, якое толькі можа быць у вашым жыцці. Ладно, вы можете нервавацца, давайте, добра, окей, нервавацца, але калі вы толькі як мінімум ходзіце пехам. Ось узялі там шагамер, ці проста гадзіннік, ці телефон, і проста пайшлі десятачку, 10 тысяч зрабілі, ладно, 7 хаця бы.
там вось можете больш-менш турбавацца, гэта для вас будзе не так карысна. Вось, таму бачыце, 3 гэтыя рэчы: дафамін, нейрапластычнасць і гамк, яны паказваюць, як фізічная актыўнасць вельмі важна для захавання ментальнага здароўя. І я ўпэўнены, што ад дэпрэсіі да трывожнасці усе гэтыя разлады сучасныя, гэта акурат не толькі за сацыяльных сетак, але найперш за гіпадынаміі. Мы просто банальна рухаемся менш, і нашы мазгі пераграваюцца. Так, бывае, што сяжу тыднямі ў месяцам у сваім пакоі, нічым не займаюць і гляджу YouTube. Як змяніць гэта? Трэба проста выйсці, выходзіць з пакоя, прымусова сабе прымушаць. Падалей, надоўга, браць з сабой частку працы, але выходзіць з пакоя. Разумееце, калі мы сядзім на адным месцы, то адбываецца нешта не вельмі натуральнае для нашага мозгу. Вакол нас нічога не мяняецца. Ну, мы такія звычна, і што? Уявіце, для нашага мозгу зусім ненатуральна, калі навокал нічога не мяняецца. Мы заўсёды жылі ў прыродным асяроддзі, і нават калі тут іншыя, і з іншымі людзьмі, якія вакол нас рухаліся, нешта ўвесь час адбывалася, наш мозг увесь сачыў, і калі нас нешта адбываецца ці рухаецца, нашы думкі таксама мяняюцца, мы не так застраваем на нейкіх негатыўных думках і гэтак далей. Але калі мы сядзім на месцы і вакол няма людзей і нічога не рухаецца, для нашага мозга гэта адчуванне, што ён кажа: тук-тук, гаспадар, ты там яшчэ не памёр, магчыма. Гэта сімптом, што мы, магчыма, захварэлі і забіліся ў нейкую пячору падыхаць там для нашага мозгу. Вось. Таму выходзіць, гуляць, рухацца, гэта важна. Go, if you dead inside, go outside, як кажуць у Брытаніі, напэўна, вось. Таму проста выходзьце, каб ажыць, нават калі нема сэнсу выйти, проста выходзьце, каб нейкі маршрут мінімальна прайсці. Дзецям паказаць чытаць, разглядалі прыгажосць, кнігі купляем, разглядаем, мільён дзіцячых цудоўных кніг, все гэта ёсць. У Ютубе-то ўсё рухаецца. Ну, гэта рухаецца не ў Ютубе, гэта рухаецца вось на такім маленькім аптычным полі, якое перад вамі, а ўсё астатняе, яно застаецца такім вось мёртвым. Гэта ілюзія руху, назовём яе так. Тое ж самае, як недаўні артыкул, недаўні пост, які я апублікаваў, гэта таксама ж ілюзія, ведаеце, там розныя там падкасты, ці кулінарныя шоу, ці прагляд порна. Прагляд порна не паляпшае сексуальнае задавальненне, а змяншае яе. Завісанне на кулінарных шоу, і калі людзі купляюць вельмі шмат кулінарных кніг, гэта аніяк не ўплывае на якасць іх харчавання. Ну і таксама, калі вы проста слухаеце ці мянеце нейкія іншыя гісторыі, але нічога не змяняеце ў сваім жыцці, ну гэта таксама, напэўна, не добрая ідзея. Ну, у любым выпадку, калі вам крышку стала лепш, нейкая мэта дасягнута. Як кажа медыцынская адна такая прымаўка пра доктара, добры доктар – гэта той, пасля размовы з якім пацыенту заўсёды у яго паляпшаецца настрой і стан. Ну, вось гэта такі сапраўдны доктар. Калі не паляпшаецца ці пагаршаецца, гэта не сапраўдны доктар, як мінімум. Адно пытанне у нас час засталося, шановнае гаспадарства, і на сёння мы ўжо свой час вычарпалі. Задавайце ваши пытанні, яшчэ ёсць магчымасць. З задавальненнем на іх адкажу, што цікавіць, што турбуе, пра што падказаць. Хтосьці далучаецца, хтосьці знікае. У нас апошняе пытанне, якое у нас ёсць. І пажаданні. Ну, тады калі... Так, дзякуй за параду са сваім сабакам. Ну, это добра, пагуляць, пашпацыраваць дзесьці навокал, гэта заўсёды добрая ідэя, а з сабакам яшчэ лепш. Сабакі бачуць, куды мы глядзім, разумеюць, і ўвогуле, калі казаць пра сабаку, то сабака змяншае рызыку сардэчна-судзістых захворванняў, ну, можа, ці не найбольш, чым некаторыя лекі. Вельмі карысна для здароўя. Таму, калі патрэбна дапамога і ёсць магчымасць завесці сабаку, разглядзіце гэты варыянт, гэта проста вельмі крутая і медыцынская правераная такі лайфхак. Але ён таксама у вас пэўны абавязкі. Таму, магчыма, калі вы не ўпэўнены ў сваіх
сілах, спачатку паспрабуйце паліваць нейкую кветку завесці. Патрэніруйцесь на ёй, калі вы не ўпэўнены з сабакам. Дзякую усім за пытанне. Вось апошняе пытанне. Некалькі раз на дзень трэба заснуць на некаторы час, іначай ніяк. Што рабіць? Калі вы бачыце дзённую санлівасць, і гэта не проста аднойчы, яно паўтараецца, трэба разбірацца са сваім сном. Пэўна, вы дрэнна спіце. Магчыма, гэта начнае прабуджэнне, магчыма, гэта апноэ, але патрэба заснуць некалькі разоў на дзень, гэта, безумоўна, нейкая праблема. Як вызначыцца з мэтай жыцця? Адначасова многае падабаецца. Ну, вы ведаеце, што класічная крытэрыя ікігай, гэта не знаеш, калі вам нешта падабаецца. Гэта калі вам пасуе адначасова 4 крытэрыі. Гэта вам гэта падабаецца, гэта у вас гэта атрымоўваецца, гэта патрэбна іншым людзям, за гэта гатовы плаціць. І вось толькі калі 4 гэтых рэчы перасякаюцца, тады гэта можа стаць ікігаем, пэўным мэтам і сэнсам жыцця. Мне, напрыклад, вельмі падабаецца там гэта мастацтва, але я зусім не ўмею маляваць, ну просто жах. Мне падабаюцца песні, але я зусім не ўмею пець. І дакладна мне б за гэта людзі не плацілі. Яшчэ мне падабаецца распутваць, разбірацца ў нейкіх медыцынскіх гісторыях, шукаць заканамернасці, разбірацца ў навуковых даных. Ну і вось гэта таксама стала маім такой медыцынскай маёй спецыялізацыяй. Калі будзе кніга пра дафамін, спадзяюся, напрыканцы гэтага году. Так. Дзякую усім, хто быў сёння, шаноўнае гаспадарства. Да сустрэчы роўна праз тыдзень. Загадзя гатуйце вашы пытанні ці пішыце ў іх у каментарах, і мы пачнем наступны наш этэр адразу з адказаў на вашыя пытанні. Добрага, моцнага усім тыдню, клапаціцеся пра сабе, расціцеся моцнымі і памятайце, што некаторыя праблемы увогуле немагчыма разрашыць. Адзінае, што мы можам, гэта проста станавіцца мацней для таго, каб проста перарасці гэтыя праблемы. І у многіх сітуацыях гэта наш адзіны выхад. Не чакаць, пакуль наша праблемы аслабнуць, а самім станавіцца больш дужымі для таго, каб гэтыя праблемы пераадолець. І раю вам ісці менавіта па гэтым шляху. Добрага тыдня, шаноўнае гаспадарства!